дорогие лицеисты, мы на магілцы бацюшкі старца Мітрафана, які меў дачыненне да адкрыцця нашага ліцэя, благословляў нас на адкрыццё ліцэя. І, канешне ж, вот на магіла мітрапаліта Філарета, героя Беларусі, адданага сына беларускай зямлі, вялікага малітвенніка за наш народ. З яго благословення рабіліся вялікія справы на нашай зямлі. Вось, шановне гаспадарства, мы у Жыровічах. Вось, вяртаемся з Крыжова-Вознесенскай царквы. І вось гэты дуб на яго фоне. Ходзім тымі сцежкамі, дарожкамі, па якіх неаднойчы ступалі нашы ножкі. Дзякуй Богу за ўсё. Так змяніліся Жыровічы, дабавілася шмат будынкаў новых. Вось тэрыторыя вялікая. І зноў мы ў Сынкавічах. Тут, у гэтых камянях, жыве гісторыя, дыхае памяць народа. На гэтых мурах спыняўся позірк некалі вялікіх людзей Беларусі. Ну, напрыклад, князя Вітаўта. Па матывах пахвалы Вітаўту написана п'еса Алексеем Дударовым. Князь Вітаўт. Пісаўся твор у той час, калі вельмі актуальна для Беларусі было выбраць кіраўніка дзяржавы. І вось Ягайла і Вітаўт дзялілі паміж сабой уладу. Ключавымі словамі п'есе з'яўляюцца словы Вітаўта. Калі рыхтаваў для яго такія трагічныя моманты Ягайла, і калі папярэджвалі Вітаўта яго служкі аб тым, што трэба прыняць адказныя меры, то ён, як праваслаўны хрысціянін, сказаў: нельга ж так, каб свае на сваіх руку падымалі. І вось гэтыя словы актуальна гучаць і сёння. Чаму сёння мы гэта забыліся? На сваёй веры братоў, сясцёр падымаем руку. Хочам, каб было па-нашаму, але ж будзе так, як Бог захоча. Прыехалі ў Кракотку. Цуды прыгажосць.